Ноч расстраляных паэтаў з радыё «Свабода» і свабодным тэатрам. У ноч з 29 на 30 кастрычніка НКВД беспадстаўна расстраляў больш як 100 паэтаў, навукоўцаў, асветнікаў Беларусі. У гадавіну чорнай ночы ў эфіры «Свабоды» начныя чытанні ў Курапатах і ўключэнні з розных куткоў Менску, звязаных з апошнімі днямі расстраляных пісьменнікаў. Я не чакаў і не гадаў, бо жыў з адкрытаю душою, што стрэне, лютая бяда, падружыць з допытам, з турмою. Прадажных здрайцаў ліхвяры мяне заціснулі за краты. Я прысягаю вам, сябры, мае палі, мае бары, кажу вам, я не вінаваты. Ноч расстраляных паэтаў у жывым эфіры «Свабоды».